Напэўна, не адзін раз сустракалі так незвычайна апранутых людзей. Напэўна, не адзін раз задаваліся пытаннем, што яны робяць са сваім жыццём. Напэўна, чулі шмат міфаў пра манаства, і, можа, нават здаралася яго апрануць у неіснуючыя ідэалы. Сябры, запрашаем вас у мір манаства, тут, на нашай зямлі. Пазнаёмім вас з нашым служэннем і сэнсам гэтага шляху. Падзелімся тым, што нас захапляе, і тым, што нас засмучае. Падпісвайцесь і жадаем вам цікавага падарожжа па гэтым незвычайным жыцці.